Даўней людзі на хутарах жылі. Розныя людзі жылі, але найбольш сумленныя ды працавітыя. І вось аднаго разу прыбіўся на хутар адстаўны салдат. Хадзіў салдат па хутарах і прасіў, каб выручылі людзі ды падсабілі. Чалавек ён быў неблагі, ветлівы, таму і не адмаўлялі людзі, абяцалі дапамагчы. Але запрасіць-то запрасіў, а трэба ж і нечым мужчын частаваць, бо яны ж не проста так пазбіраюцца, а будуць цэлымі днямі з ранку да вечара фізычна намагацца. А пад бокам у яго жыў стары дзед Сахвей, такі злыдзень, што ва ўсім наваколе пашукаць не знойдзеш. Вось аднаго разу і звярнуўся Машкан, каб той пазычыў тое-сёе прысмак. Няма ў мяне нічога, Машкан, няма! Але ж галодныя людзі не працаўнікі. Я і сам ведаю. Дык шукай якіх прысмакаў. Дзе ж я іх знайду? Шукай! А ў мяне няма. Нічога ў мяне няма чалавечага. А што, чаму б не выйсці? Чаму не? Цяпер ты ў меня паскачаш, стары злыдзень. Цяпер будзеш ведаць, як з мене здзеквацца. Стары дзед пазяхаў на пячы, а на вуліцы тым часам не ўсе спалі. А Машкан стаіўся ў кустах і чакае гадзіны, калі ўсе пазаснуць. Ты на двары тым была сабака, каб яна не брахала, кінуў Машкан ёй костку. Сабака костку схваціла ды падбегла. Залез тады Машкан у амбар, ды напіхвае сабе торбу сала, сыру ды іншых прысмакаў і думае, што ж гэтая чалавеча даже дазволу не запытаў. Трэба вярнуцца ды палюскукі зрабіць. Трэба вярнуцца. Дзед Сахвей, хто там? Што трэба? Вам чорт сала нарэзваў і прыслаў. Уцякай, пакуль я на цябе сваіх парабкаў з сабакамі не спусціў. Але ж згадана вам перадаць нікому болей. Уцякай, каб позна потым не было. Я не жартую. Адмаўляешся ад сала? Вяртаеш яго назад чорту? Так і перадай, што не трэба мне чортава сала. Добра. Набраў тады Машкан мех прысмакаў, ды пайшоў да свайго новага хутара. А Сахвей у той час знайшоў прапажу, ды прыбег на будоўлю. Схаваўся ў кустах і загарланіў. Машкан злодзей! І ўсе вы тут машканы.